Маркиз готова вас принять. З вяртаннем, шукальнікі прыгод. Спачатку справы, а пасля забавы, на жаль. Пакіньце нас. Я хацеў бы ўзнагародзіць вас за вашыя доблесныя намаганні ў вырашэнні гэтай непрыемнай справы. Хацеў бы, але, баюся, не магу. Бо, бачыце, мяне паінфармавалі аб выніках, якія былі, скажам так, менш чым здавальняючыя. Вы спалілі палову горада, у тым ліку некалькі нашых размеркавальных устаноў і сховішч. Гэта не мая віна. Яны былі так блізка адно да аднаго. І лёгкозгалальныя. Вы зладзілі пагоню па вуліцах і паставілі на вушы гарадскую варту. Мы ўжо спалілі палову горада. Мы не збіраліся дазволіць яму уцячы зноў. Калі вы затрымалі яго, вы забілі яго перш, чым ён загаварыў. Шчыра кажучы, ён загаварыў. Але па большай частцы гэта былі неразборлівыя крыкі, якія ён рабіў, пакуль забівала яго кулакамі да смерці. Баюся, у мяне няма выбару. Сведак быць не павінным. О, падобна нам конец. У мяне ёсць план. Яны забралі ўсю нашу зброю. Не ўсю зброю. У мяне ёсць план Б. Што калі я падыду да яго і ствару вогняны шар? Ты створыш вогняны шар. У гэтым маленькім пакоі. Калі вакол цябе твае сябры? Тады я створу вогняныя далоні? Як наконт плана? Ха. А што здарылася з астатнімі планамі? Я яго спакушу. Ён спрабуе забіць цябе. Ты не можаш проста спакусіць яго. Можа, я пераканаю яго спыніць атаку? Ну, ведаеш бы я такі. Захапляльны. Ну, ты можаш здзейсніць праверку на перакананне, аднак будзе перашкода. Ён варожа настроены. А можа, мы дапаможам? Так, каб ён добра кінуў. І як менавіта вы збіраецеся яму дапамагаць? Ну? Гей, чаму б нам не спыніць бессэнсоўны гвалт? Давай кахаць, не ваяваць. Кідай. Натуральныя 20. Што? Натуральныя 20! Окей. Ты прыцягнуў яго ўвагу. Я заўважыў, якія цудоўныя ў цябе рогі. Ці магу паглядзець бліжэй? Можаш падысці. Як я і чакаў, такі востры і цвёрды. Бачу, што ты яго ўжо. Толькі не кажы навастрыў. Як казаў вялікі Бартнелі, становіцца горача тут. Таму раз, дзявайся. Кідай. Я ведаю гэтую легенду. Пад тваёй уладай так шмат людзей. Мусіць самотна быць зверху. Дазволь мне крыху аблегчыць тваю адзіноту. Кідай, каб спакусіць. Кідаю, каб спакусіць. Натуральныя 20! Сур'ёзна? Зноў? Добра, ён чакае. Што ты хочаш Мы займемся каханнем. На падлозе. Пакуль усе глядзяць. Ты робіш гэта? О, Андрюс. О, Маркиз. О, Андрюс. О, Маркиз. О, Андрюс. О, Маркиз. О, Андрюс. О, Андрюс. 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 Я зараз выпушу цябе свой злавесны выбух. Пачакай, у цябе ёсць імунітэт да хвароб? О, Андрюс. Калі ласка, пастаўце лайк і падпішыцеся, або калі... Блядь, спачатку.
Прабачце, мне шкада, я ў гэтым не вельмі добры. Бачылі б выехаў падчас сексу. Ён такі, не, фігня, давай па новай. Працягвайце. Дзякуй за прагляд, шукальнікі прыгод. Я б хацеў узнагародзіць вас за лайк і падпіску, але, на жаль, у мяне куча больш важных спраў. Можаце далучыцца да нашага патрыёна дзеля большай колькасці узнагарод. Цісніце званочак, а я паціскаю што-небудзь іншае.